Доброго ранку! Усім салют! Рада вітать вас у нашем доброранку. Лесик, а Лесик? Что, Кася? Мне здається, що ми давно нікуди не літали. Пропонуєш почати раніцю з подорожжя, Кася? Упевнена, що буде вельми цікаво зараз опинутися у яким-небудь незвичайним місці. Есть у тебя такое на примете, Леся? Ёсть! Ось і видатно. Тоді не будемо марнувати час. Полетели! Ого! І де гэта мы опинулися? У одним з самых цікавих месцаў на нашей планете. А як яно називається? І де знаходиться? Мілфорд Саунд – один з самых вядомых і маляўнічых фьордаў Новай Зеландыі. Знаходзіцца ён у нацыянальным парку Фьордленд на паўднёвым востраве. Ой, тут неверагодна прыгожа. Менавіта за унікальную прыгажосць гэтае месца называюць 8-м цудам свету. Глибокая долина виглядає казочно, а високі скали і горні вершини подимаються тут прямо з води. Лесик, а тут тепло? Мы не змерзнем подчас подорожжа? Не хвалюйся, Кася, клімат тут вільготны і умераны, але з частымі дажджамі. Дожди, гэта не вельмі. Памыляешся, Кася. Тут ападкі проста неабходны, бо менавіта яны ствараюць вадаспады, якія з'яўляюцца адной з галоўных славутасцей фьорда. Тут много водоспадов? Ды яшчэ якіх? Ледзі Боуэн, напрыклад, адзін з самых высокіх вадаспадаў у свеце. Ён падае з вышыні больш за 160 метраў. Ого-го! Гэта быццам з вышыні небаскроба у 50 паверхаў. А падчас прагулак на катары тут можна назіраць дзясяткі і нават сотні часовых вадаспадаў, якія з'яўляюцца на схілах пасля дажджу. Вось гэта відовішча. А яшчэ Мілфорд Саунд з'яўляецца домам для многіх унікальных прадстаўнікоў сусветнай флоры і фауны. Цікава, а каго тут можна сустрэць? Тут утульна сябе адчуваюць, напрыклад, старажытныя малюскі брахіаподы узростам каля 300 мільёнаў гадоў. Вось гэта доўгажыхары. Нават складана поверыць. А яшчэ ў Мілфорд Саунд самая вялікая ў свеце папуляцыя чорных каралавых дрэў. Ой, ніколі я пра такія не чула. А я чытаў. Чорныя каралы – гэта актыні. Яны адны з найстарэйшых жывых арганізмаў на планеце. Усё так, Потап. У Мілфорд Саунд каля 7 мільёнаў калоній чорных каралавых дрэў. Нічога не скажаш. Унікальнае месца з унікальным жывёльным светам. Кася, ды я толькі пачаў знаёміць вас з жывёльным светам фьорда. Уявіце, у водах Мілфорд Саунда можна часта сустрэць чубатых пінгвінаў. Пінгвіны? У Новай Зеландыі? Менавіта. Часам тут можна ўбачыць кіта, які заплыў у фьорд з Тасманава мора. Ой, як мне падабаюцца кіты. А дельфіны? Хочаш сказаць, Лесік, што ў Мілфорд Саунд можна сустрэць і дельфінаў? Так, яны плаваюць побач з круізнымі суднамі. Напэўна, назіраюць за турыстамі, пакуль турысты назіраюць за імі. Акрамя дельфінаў, за турыстамі з вады назіраюць цэлыя групы пінгвінаў, а на скалах размяшчаюцца марскія коцікі. Вось гэта багаты свет марскіх насельнікаў. На сушы фьорда ён таксама разнастайны. Тут можна сустрэць рэдкія віды птушак, у тым ліку новазеландскага папугая Кеа. Папугай, дельфіны, пінгвіны, кіты. Лесік, ты быццам расказваеш казку, у якой побач жывуць самыя розныя жывёлы і птушкі. Вось такая казачная, незвычайная і дзівосная наша планета. Дзякуй табе, Лесік, за неверагоднае падарожжа. Так, дзякуй, Лесік. Цяпер можаш адпачываць. Мы можам далей увесь добраранак без цябе правесці. Дзякуй, Кася, але не трэба. Я не вельмі стаміўся. Вось пагляджу разам з вамі і дзеткамі мультфільм, крыху адпачну і працягнем. Правильно, малайчына, Лесік. Глядзім мультфільм. Лесік, ты паспеў адпачыць? Дзякуй, Кася, паспеў. Тады адкажы, калі ласка, на пытанне. Вось я часта чую назву птушкі сініца. Ты не толькі назву чуеш, а і саміх птушак. І бачыш іх таксама часта. Напрыклад, у гарадскіх парках. А вось
у гэтым я не ўпэўнена. Сініца, як гаворыць назва, павінна быць сіняй. А ў нас у парках сінія птушкі не лятаюць. Кася, сініцамі птушак назвалі не за колер апярэння. А за што? Калі ў Касі з'явілася такое пытанне, думаю, гледачам будзе цікава даведацца, чаму сініца называецца сініцай. Дык давайте увогуле з гэтай сімпатычнай птушкай бліжэй пазнаёмімся. Ой, такую птушку я сапраўды часта сустракала. Але пёркі ў яе зусім не сінія. Чаму яна называецца сініцай? Каб гэта зразумець, трэба проста уважліва паслухаць таленавітую спявачку. Ага, здаецца, я пачынаю разумець. Чакай, Лесік, але сініца спявае не сінь-сінь-сінь, а зінь-зінь-зінь-зінь. Правільна, Кася, спачатку птушак так і называлі. Зінька, зініца. Але паступова зініца ператварылася ў сініцу. З назвай разабралася. Цяпер давай разбірацца далей. Мне здаецца, што у нас сініц можна сустрэць увесь год. Я не памыляюся? Ніколькі. Птушкі на поўдзень зімой не адлятаюць. Ай, якія морозаўстойлівыя сінічкі. У дзікай прыродзе іх можна ўбачыць на ўзлесках, па берагах вадаёмаў. А яшчэ птушка з задавальненнем селіцца каля чалавечага жылля і зусім не баіцца людзей. Вось чаму сінічкам падабаецца жыць у гарадскіх парках і скверах. Яшчэ іх можна сустрэць у дачных і сельскіх садах, асабліва ў халодную пару года. Бо каб перажыць халады, сініцам трэба добра харчавацца. Цяпер буду ведаць і абавязкова падкармліваць гэтых птушак. Калі будзеш рабіць гэта рэгулярна, птушкі з задавальненнем будуць прылятаць зноў і зноў. Ага, так і буду рабіць. Абавязкова пасябрую з цэлай чародкай сінічак. Між іншым, абараняць і прывячаць гэтых птушак, як і шпакоў, людзі пачалі спрадвеку. Дакладна вядома, што яшчэ ў 14 стагоддзі ў Германіі Людзьвігам Баварскім быў выдадзены ўказ, які накладаў буйны штраф на чалавека, які пакрыўдзіў сініцу. Ого, атрымліваецца, сініцы знаходзіліся пад каралеўскай аховай. Яны падабаліся і простым людзям. Раней многія трымалі сініцу ў дамах, як папугаяў. А чаму не? Птушкі таксама прыгожыя і спяваюць цудоўна. А яшчэ сініцы вельмі спрытныя, выдатна манеўруюць. У палёце робяць хуткія павароты, калі хочуць злавіць казурку. Сінічкі, да хуткай сустрэчы. Я абавязкова прыйду да вас з пачастункамі. Лесік, дзякуй за вельмі цікавую і пазнавальную інфармацыю. Хлопчыкі, прапаную летам на канікулах, калі ў нас будзе многа вольнага часу, пасябраваць з сінічкамі. Добрая ідэя, я згодная. І я таксама. Вось і цудоўна. Ой, так люблю, калі са мной згаджаюцца. А зараз згадзіцеся, самы час паглядзець чарговы мультфільм. Добра, Кася, глядзім. А зараз будзем развітвацца, бо час нашай праграмы выйшаў. Але не сумуйце, наперадзе новы цудоўны дзень. Няхай ён пройдзе цікава. Паспяхова. І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Якая адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце. І ў падарунак ад Касі яшчэ адзін мульцік паглядзіце.